Прывітанне. Всіх вітаю з берага невядомага мне возера. Я не ведаю, як яно называецца. І напэўна яго і назвы няма. Мне сказалі, што тут ёсць карась, і я мэтанакіравана сюды прыехаў. Набраў все, што трэба: прыкормка, матыля, парыш, чарвякі, кукуруза. Але гэты карась сказаў: пашоў ты ў арэх. Не буду я браць, і ўсё. Вось. Палову дня яго карміў, спрабаваў злавіць. Клююць вось такія во окунькі. Ну, я вырашыў взять мікраджиг, пайсці паспрабаваць іх палавіць. Мабыць, зловлю побуйней, потому что сумна стала і спякотна, і вырашыў даць перапынак кропкі, дзе ловлю. Мабыць, нехта прыплыве пад вечар, калі вода прагрэецца. Ну, план пакуль што такі. Не ведаю, што з гэтага атрымаецца. Мабыць, нічога добрага. Вось. А зараз глядзім, што тут ловіцца на гуму. Кажу, тут шчупак ёсць. І даволі шмат, так сказаў мясцовы жыхар. Щупачок. Чекав окуня. Ох. Так. Ну, хоть больш-менш на рыбу падобна. Яшчэ адзін. Цікаво, колькі тут дробного шчупака. Номер 3. Одразу на падінні. Сялёдкі. Приехал на карася, а клюют щупаки. Эх ты. Мамку зови. Так, протягнем. Мабуть, хватит больше. Подойди. Да что такое? А, не, ну нарешті, хоть окунь. Ну, а на таких я на фидер ловлю. Не, это нават буйнейшее, чем я. И толстые такие. Цікаво. Працягваем вывучаць гэтую сажалку.
ці озера, я навіть не ведаю. Так, пляж. Купаться бы. Сошла. Ці сошов. Ні, треба тут обловить эту кропку больше досконало. Так, хто? Опять знов щупак. Быцем одний лиш. Чим що цікаво, надзвичайні принади вони не беруть. Починаєш ловити окуня, замість окуня ось гэта. Не, ну добре, що легше, чим нічого. Все, пошел. Я ж бы так карась клевал. Почекайте. Щупак. Щупачок. Стоять там у чароте в этом. Так, ну что, я приехал на нем. Спитаете, чему? А просто там сумно стало. Одни гэтыя невялічкі шчупаки бяруць, акуня нема, карася нема. Ну, тут скончу тут гэты рыбалоўны дзень на Нёмане. Мабыць, нешта тут пашанцуе. Больш цікавае злавіць. Ну, паглядзім. Палавіў я каля 30 хвілін на Нёмане. Нічога ў мяне не клевала, але дробны шчупак там малька ганяў. Вось, але не стаў яму перашкаджаць, хай вячэрае. Той ўжо стаміўся. І трэба ўжо збірацца да хаты. Пачынаў я сёння лавіць карася, намагаўся, але траплялись мне толькі дробныя акуні. Буйных акунёў нават на метраджых я не злавіў. Вось, і нейкі сёння дзень дробнай рыбы. Дробны шчупак, дробны акунь. Вось, таму ўсё, збіраюсь і еду да хаты. Дзякую вам, што паглядзелі гэту невялікую нататку. Я постараюсь часцей здымаць, хутка надыдзе сапраўдная цёплая вясна, я так спадзяюся. Вось, і думаю, больш часу будзе на здымкі і больш паспяховых рыбалак будзе. Да сустрэчы!